Продукты для програмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач. Ешь, покуль не запяешь. Широкая повожня, дай не выкашенной, широкая повожня, дай уже выкашенной. Пожня. Жніво. Жніво. Прывітанне, сябры, зноў з вами кулінарна-фальклорнае шоу «Еш, пакуль не запяеш». Такі прыгожы Іван Іванович... Як сноп. Як сноп Як прыгожы зерня. Іван Керчук. І... Сяржук Марков. Так. Ну, глядзіце, сёння у нас тэма жніво, будзем размаўляць пра жніво, песні будуць жніўныя таксама. І зноўку самы просты набор прадуктаў. Селядзец, бульбачка ў шалупенні ў мундзірах, вось такая чырвоная цыбулінка, яна ў нас пойдзе на аздабленне, і адзін яблычак. Ну, я думаю, што ўжо здагадаліся беларусы, што ў нас будзе такое, таму што, ну, беларусы з яўрэйскай культурай, ну, так звязаны цесна, таму што столькі ўжо стагоддзяў, там, нават, можна ўжо лічыць, разам жылі. І, канешне, шмат страваў з яўрэйскай кухні, яны асіміляваліся тут, і ўжо можна лічыць і беларускімі таксама. Таму сёння ў нас будзе фаршмак, але не проста будзе селядзец, а селядзец будзе фаршмак у нас складацца з селядца, бульбіны і яблычка. І потым будзем яшчэ аздабляць прыгожа. Продукты для программы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач. Першае, што зраблю, пачну я, Займіся напэўна, селядцом. селядцом. Люблю А я гэтую буду справу. рыхтавацца да поля. А мы ў полі працавалі, усё жыве тае пажалі, усё жыве тае пажалі. Усё жыве тае пажалі, усё жыве тае пажалі, у копачкі паскладалі, у копачкі паскладалі. Ведаеш, што падумаў? Вось запісваю ад бабулі песню, яна кажа, мы ўсё поле заваявалі. Я думаю, што вы заваявалі? За зброяй ішлі па гэтаму полю. А потым Ну, гляджу... серп, гэта ж такая зброя. Я не пра тое, глядзі. Нават маленькая травінка, што прабівае асфальт. Гэта ж якая моц. А калі цэлае поле? І зразумела, яны потым качаліся на поле, так, і казалі, ніўка, ніўка, аддай маю сілку. Атрымлівалася, што гэта вялікая цяжкая работа, нешта жывое прыбраць. І кожная зернятка, я ўзяў трошкі, маю, кожная зернятка для мяне гэта як чалавек. Ой, у вас з сабой... А калі ўзяць колас, гэта як сям'я. Бачыш? Ось. А калі ўзяць поле, гэта цэлы род. Калі сноп узяць таксама. Таму заўсёды, калі мне моноспектакль, я кажу людзям, вы палічыце зараз зерняткі, колькі ў вашых каласках зерняткаў. Палічыце, колькі каласкоў у вашых снапах і колькі на вашым радавым полі зерна ёсць. Гэта ж, напэўна, калі казаць пра жніво, самы такі цяжкі, напэўна, працэс. І звычайна займаліся ім жанчыны. Ну, бачыш, сёння камбайны. Ну, сёння камбайны. Нехта мне распавядаў, што прыехаў некі малады аграном і бабулі, якія заўсёды завівалі бараду духу поля. Кажа, так, бабулькі, ідзіце да хаты, таму што гэта тое, што вы рабілі, гэта старое, сёння не патрэбна. Бабулькі кажуць, мы кожны год спявалі песні, завівалі бараду. Не-не, гэты год ідзіце да хаты, я вам там грошай дам. Пакуль бабулькі дайшлі да хаты, наляцела шура-бура,
гром, маланка, побіла ўсё поле. Агроном прыязджае на заўтра, прывозіць цукеркі бабулям, кажа, слухайце, ідзіце вы паспявайце тую песню, таму што няма ўражаю. Але цікава, што, ведаеш, ну, дахадзілі поле амаль да канца, пакідалі нейкі кавалачак, там трэба абавязкова прапалоць. І вось гэтыя каласы заплесці ці ў некую бараду, ці ў касу, пакласці там цукеркі, можа, хлеба якога, як дар такі. А забівалі бараду, гэта першыя каласкі так бралі? Не, апошнія. Апошнія. Развітвацца трэба з полем, таму што мы ўсё зрабілі, мы ўдзячны полю. А вось гэты, яго- памятаеце, мы казалі пра такой пра чырвоны кут і сноп гаспадар, які стаяў пад чырвоным кутом усю зіму потым. Гэта сноп першы ці апошні? Здаецца, Ёсць варыянты і першы, і апошні, таму што заўсёды першае гэта важна ў жыцці чалавека, ну і апошняе таксама, як нараджэнне і смерць, разумееш? А паміж гэтым ужо існуе жыццё. Таму розныя такія рэчы цікавыя бабулі распавядалі. Ведаю, што, напрыклад, не ўтыкалі серп у зямлю, але зусім недавно мне нехта прывозіў са студэнтаў свае працы, сцэнарыі, і там у іх было спаборніцтва, хто далей закіне серп. Я быў вельмі здзіўлены, ну як, Гэта это як ж там- зямля жывая, як у яе Ну кідаць так. гэты серп. Але ўжо, можа, это новыя нейкія Гэта як гульні, зараз ведаеш. мабільнікі шпурляюць вось так. А, ну, Чэмпіянаты мабільнік не праводзяцца. шкода, ён ж не рос, як зернятка Так. з зямлі. Можа так, па такім прынцыпе і сярпы кідалі ўжо. Ну, а калі неслі сноп, то у нас ёсць і у Троіцы вельмі такая ўдалая песня, мне здаецца, ішоў раёк. Ішоў раёк, чарамовы дварок, сюды раёк, сюды раёк на мой дварок, а мои двары мячованные, моей столы защелаваныя і кубкі наліваныя. Чакалі гэты сноп, давалі яго гаспадару. І зразумела, што ставілі ўжо на той чырвоны кут, каб ён упрыгожваў хату. А берага берага ў хату. Дабрабыт, каб быў. Так. Глядзіце, мы зараз селядзец гэты шинкуем, я б нават сказаў, вельмі на тоненькія такія Кавалачкі. скрылёчкі. Вось. Так. Звычайна фаршмак потым прыганяюць праз мясарубку, ну ці зараз як можна праз блендер, так? Але мы проста будзем дробненька секчы і будзем рабіць такі мужчынскі варыянт рублены. Вось. Такая мужчынская песня атрымалася. Сам прыдумаў. Сам прыдумаў. А мужчыны які ўдзел прымалі падчас жніва? Ну, мне здаецца, дапамагалі, таму што, ну, зжынаць гэта больш па песнях жанчынская справа. Ну, і здаецца, пакуль было жніво непасрэдна самой дзеянне, песні ж таксама спявалі, каб лягчэй было, але песні, здаецца, пераважна былі такія сумныя, што праца цяжкая. Ну так, і у нас там таксама песня ёсць. Молодіца, молодіца, жито, ой, жала, жыта жала, дай на мяжы дзіцё клала. Дай прыходзіць мядзведь з лесу, маладзіца, дзіцё плача. Хачу пакалыхаць, але баюся, маю вялікія капцюры, каб яго не абадраці. Таму што так, складаная праца, бачыш, нават дзеці, не было ж садка дзіцячага. Яны знаходзіліся разам з матулямі, з бабулямі, якія працавалі. І гэта ўжо, напэўна, калі дажынкі былі, тады ўжо весялосць пачыналася. Ну, уже рыхтаваліся да кірмаша і гэтак далей, таму што, ну, скончыцца хутка праца, і прыйдзе восень, а пасля восені ўжо і пойдзем у хаткі, сядзем, да і вячоркі будзем чакаць. Можна крыху так ужо і паспяваць, потым адпачываць, весяліцца. А так, песні складаныя і, ну, вывучаць даволі цяжка такія песні. Памятаю, што мы бралі жніво са студэнтамі і ад некаторых песень нават адказаліся, таму што не можам падрыхтаваць за той час, калі быў адведзены на заняткі. Ну, атрымліваецца, што
Глядзіце, калі мы кажам пра вяселле, ну ўсё ж такі гэты абрад вяселля, ну, ён ёсць, існуе, і таму якія-ніякія песні захаваліся. А жніво, як мы зараз скажам, займаюцца гэтым камбайнёры, так? І песень, што, яны знікаюць, напэўна? Ну, яны не могуць знікаць, зараз скажу чаму, таму што існуюць дажынкі, зажынкі і гэтак далей, на якія абавязкова ў аддзелах культуры, у клубах павінны рыхтаваць праграмы. Таму бывае час, калі мы вось гэту песню «А мы ў полі працавалі», ці «Пожня», мы рыхтуем такія простыя мелодыі, таму што, ну, яны патрэбны, каб зрабіць, упрыгожыць свята сваё. Ну і мясцовыя нейкія таксама ёсць песні. Ну, могуць браць, напрыклад, нейкія вясёлыя танцы беларускія, калі няма магчымасці вывучыць такую песню. Калі ўжо бабулек няма, якія маглі б выканаць вось менавіта аўтэнтыку. Я вось ведаю, што калі падчас зажынак быў таксама, вось дакладна не памятаю, у якім раёне, у якім мясцовасці, здаецца, дзесьці на Меншыне, што тыя дзяўчаты, якія павінны былі ўдзельнічаць у гэтых працах, яны спачатку ішлі, звівалі некалькі каласкоў, там чырвонай стужачкай, потым падкідвалі ўверх яго, як да неба, а потым з ім ішлі да гаспадара, і вось аддавалі гэты першы снапок такі сімвалічны, да, а гаспадар ужо там частаваў нават жанчын гарэлачкай. Чаму? Можа, яна не была такая моцная, як зараз? Так. А можа, так і не пілі? А можа, так і не пілі. Панюхалі, ды пайшлі працаваць. Вось такі абрад быў, таксама ведаю. Так, ну глядзіце, вось мы дробненька ўсё сячэм. І зараз селядзец у нас уже будзе падрыхтаваны. І нам застанецца закінуць сюды яшчэ пару бульбін. Таксама дробненька пасекчы і яблычак. Мне здаецца, што гэта ўжо найвялікае шчасце, калі ёсць магчымасць мець зерня, мука, хлеб і песні. Яно адразу неяк так сцягваецца. Мой дзед быў млынар, таму заўсёды, калі жорны бачу, мамуля распавядала, што ён нават сам іх вырабляў, вялікія жорны. Дык вам, можа, давялося хоць раз і муку змалоць? Не. Не? Не. Вось і я так. Яны засталіся на Літве, на жаль. А тыя, што я маю ў сябе ў этналабараторыі, гэта мне ўжо зрабілі падарунак людзі, якія даведаліся, што мой дзед быў млынар і меў свае млыны не адзін і ў Беларусі, і ў Літве ў свой час. Так, ну што, селядзец у нас уже гатовы, трэба зараз падчысціць пару бульбін, астатнія не будзем чысціць. Потым распавяду, навошта мы так робім. Але гэтыя падчысцім, таму што тут нам шалупінне ўжо будзе залішняе ў нашым фаршмаку. Вось. І бачыце, звычайны фаршмак, як ён робіцца? Проста селядзец, ну і там нейкі кропчык, тое, сёе, спецыі. У нас такі больш адаптаваны, я так разумею, пад беларускі варыянт, ну куды ж мы без бульбы? Таму што трэба і яе сюды дадаць. Можа, ён тады больш такі вязкі атрымліваецца. Ну і там ужо глядзіце самі. Хочаце праз блендер, хочаце праз мясарубку, можаце прапусціць, каб ужо такі зусім аднародная маса была. Але я вось больш люблю такія рублены. А вось падчас жніва, глядзіце, песні спявалі. А можа быў які там музыка на полі, які задаваў там настрой? Ці ну-ка, на, серп табе ў рукі, чаго ты тут гудзеш? Ну, пра гэта не ведаю, але пра войска служба ў Яраслаўлі, калі капалі бульбу, перад салдатамі ставілі аркестр духавы. І мы капалі да гэтага аркестра. Так, дакапалі да аркестра, аркестр сядае ў машыну і едзе там зноў за паўкіламетраў уперад, і мы зноў павінны капаць. Гэта я памятаю.
Вы А у- про жніво ні. У оркестра не імкнулися трапіць. Не, я был. Ну, музыка был, але там не играл, потому что я тогда Там еще все ж не, таки не на ведал. бульбу сказали, ага, з Білорусі давай на бульбу. Не, я музычных инструментов в той час не ведал, я еще не знал, я ж думал, буду марак, я ж не думал, что буду там музыка, ці фольклорист. Ще після войска шмат було різних планів. Але бачиш, як здарилося. Льос Зараз як я склався. як марак тягаю з собою свої скарби, свої раковини. Ну так. Тому про музикаў, якія гралі пасля, мне здаецца, уже ўраджаю, яны маглі быць у вёсцы і некі скрипач, і некі дудар, ці пастух, які мог паграць розныя танцы. Чаму не? Але калі праца была, былі такія песні з вельмі доўгімі такімі нотамі, таму што поле і голас Як ляціць. зацягнуць, як тое поле бяскрайняе, бязмежнае. Ну, а от гэта песня, што я спяваў, пожня. Ну, таксама такая. Не хутенька спявалася. А зараз у камбайн радыё. Ну І пагнаў. Ну а як, поле зараз вялікае, людзей даволі шмат, а на поле хто выходзіць працаваць? Вся моладзь дзе? У горадзе. Бабулькі старэнькія. Таму, мне здаецца, сёння камбайн гэта што? Дапамога, Дапамога. каб сабраць усё. Конечно. А як жа ж? Мой дваюродны брат даволі шмат і такі вядучы быў камбайнёр на Падгародняй. Ну, шмат атрымліваў прызоў розных. Мог суткамі сядзець за баранкай. І падабалася мне? Ну, кожны ведаеш, табе ж таксама гэта падабаецца. Мне падабаецца. Цябе ніхто не прымушае зараз гэтым займацца. Не. Ніхто тут з кнутом, з пугай не стаіць так. Дарэчы, я кладу толькі адзін яблычак, а можна пакласці нават 4 на адзін селядзец. Ну, каб такі ўжо смачнейшы, но нам столькі не патрэбна будзе, таму я толькі адзін сюды дадам. Таму што ўвогуле селядзец і яблык гэта вельмі ўдалае і вельмі такое спалучэнне цікавае. Вось, заўжды... Бо ён салёны, а яблык салодкі. Так, таму што я, калі першы раз рабіў, таксама госці прыйшлі і кажуць, што гэта такое? Як гэта можна? Я кажу, нармальна, гэта як курыца з ананасам. Ось, а у нас селядзец з яблыкам, таму это абсалютна такія прадукты, якія сябруюць паміж сабой. І я люблю, напрыклад, проста селядзец, нашынкаваць меленька і таксама проста з яблычкам. Здаецца, такой дудушкі ў нас яшчэ не было. Не, была гэта дудка, Александр Блохін. Памятаеш, былі тэлевізары на такіх ножках драўляных. Вось Саша зрабіў такую дудку ў падарунак, і яна вельмі ўдала увайшла у мой сольны праект «Дорожка моя». Нават у Троіцы, у песні, якая табе падабаецца, «Шоу раёк» гучыць. Вось у гэтай. Ну, такі мяккі тэмбр. Ну і з-пад ліды зноў такі, як родная. Родненькая. Ну, глядзіце, зноў-такі, сячэм вельмі дробна. Усё, каб такое яно было аднароднай потым масы. Рада-рада перепелка, рада-рада перепелка, что ли та и дождала, что ли бы то и дождала. Рада-рада господынька, рада-рада господынька, что же вы-то и собрала, что же вы-то и собрала.
быццам бы стаміўся на полі. А праца ж была яшчэ вельмі цяжкая, таму што, глядзіце, трэба ж было і, скажем так, ну, у старыя часы і на пана адрабіць, яму жыта зжаць, а потым яшчэ і на сваё не забыцца. Это ж які такі працэс, божачкі мой. А мы тут скардзімся і яшчэ гэта... Цяжка яблычка парэзаць. Ну, і агародзік свой невялічкі, які адразу зараз у нас што? Газоннай траўкай, ну і максімум там які кветачкі, такія многалетнікі. Каб не трэба... Не, ну хлеб у краме, чаго мучацца? Ну, так, але А зараз тады ж не было і таксама... крамаў, калі распавядаць пра старыя часы. Але зараз таксама стала ўжо такім модным вырабляць хлеб дома. Спачатку былі гэтыя хлебапечкі, а зараз ужо нармальна ў духоўцы людзі навучыліся і хочуць рабіць нейкі здаровы свой хлеб, ну і галоўнае, што зноў-такі са сваёй энергетыкай і робіць чаго толькі заўгодна. Нават і з гарохавай мукі я ўжэ глядзеў робіць знаёмыя. Ну, вось так. Так што... Так, яшчэ пасячэм крыху. І цыбуля сюды дадаецца, ці Не. ўпрыгожваецца? З цыбулі у нас пойдзе на ўпрыгожанне, все правильно. Так мы толькі... Во. Зараз, глядзіце, мы гэта таксама дадаем у наш фаршмак. Так. Так. Ну што ж, сябры, у нас засталіся 4 бульбінкі невялічкі. І глядзіце, шалупінь я не здымаю, бо гэта маладая бульба зусім. І нам проста трэба парэзаць яе на такія вось, ну, нават па сантиметры. Такія кругляшыкі. І зараз у нас там ужо разаграваецца патэльня. І я думаю, што падсмажым мы яе на пахучым алеі. Давайте. Ну, глядзіце, музыка іграе, да, музыка іграе, і алей ужо гарачы, і запускаем нашы скрылёчкі бульбы сюды. Аккуратненько, как не ляпнуло и не обожгло вам пальцы, руки. Хоп, все. І зараз, пакуль што наша бульба смажыцца, трэба старанна перамяшаць наш фаршмак. І я хачу, як заўжды, дадаць крыху пярчынкі у наш фаршмак таксама. І зараз усё проста. Дадам яшчэ, каб ён такі больш быў сочны, сакавіты наш фаршмак, крыху алею. Я пахучага, вы як глядзіце. Хтосьці можа там алівычы, як зараз модна, не аліўкавы алей, алівыч. Алівычы дадаць, я звычайны наш пахучы. І старанна ўсё гэта перамешваем. А ўжо той широкая пожнёй, а дай ўжо выкошаной, а ўжо молодая девочка, а и в жубы сватана. Поле выкашено, и девка высватана. Так, ну глядзіце, наш фаршмак уже, в прынцыпе, перамешаны ўвесь. Зараз мы глянем, што там з нашай бульбай на патэльні. І калі яна ўжо падрумянілася, можна з двух бакоў подрумяніць, але мы будзем з аднаго, каб знізу было у нас такое хрусткае, а зверху яшчэ свеженькае, і мы будзем туды класці наверх наш фаршмак. Так, все, фаршмак наш гатовы. Зараз глянем, што з бульбай. Трэба там яшчэ одна хвілінка, таму мы пакуль што нарэжам Цибульку. Червоную цибульку. Червоную цибульку. Так. І разберем адразу
на такие колечки на колце. Оп. Оп. Ось так буде пригожа. Так. Это у нас есть. Зараз достанем еще одну дощечку. І, як ми вже любимо одразу, тут перед вами, каб нічого не ховати, достаємо нашу пательню, сюди ставимо. Глядите, ну ми ось одну, напевно, перегорнем, покажемо, да, що вона така ось. Повинна така бути золотистая криху. Ось. І перекладаємо все на нашу талерочку. Ну, можете знову-таки, коли не любите ви, каб шмат уже олею було, можна все покласти на паперовий рушничок, на сурветочку, промокнуть, але ми вже зробимо так, по-селянську, каб було, тлустенько. Іван Іванович, не суп про тебе гляжу? Не. Ня. Могу до ранку грати, тому давай розкладай. Давайте. Я вже і заслухався. Глядите, зараз розкладаємо все це пригожость. Я вам скажу, Іван Іванович, що коли перший раз я зробив нечто таке подобне, до речі, можна, бачите, я у Одесі таке видав. Вони замість фаршмаку кладуть кілечку, тюлечку. І так само запросили гостей, пришли гости, подаю такую страву и напишу, что это такое. Ну и так само нечто ж дивное. І, коротей, остатні присмаки притягнули увагу тільки тоді, коли скончилася гэтая страва, розумієте? Так, розлетілося просто ось гэты сподок, який був там, от поднос цілий, з ось такою закусочкою, скажем так, це закуска ж. Тоді пропоную один раз зробити фінал інший. Які? Не будемо їсти, поки не здимемо всю програму. Да? Здимемо всю пригожость, розвітаємося і навалимося. І потім навалимося. Ну, ви шкода. Ну, Зараз упригожиш і що? І що, Розвернемо і все, це да? все. а як довідуються, що смачно? Коли самі приготують? Так. Ні, ну смачно, повірте, люди. Мене вже, бачите, як кота тягне до миски. Все нахиляється, нахиляється. Все ближе і ближе. Це правда. Так, ну і глядіть, і зараз просто треба зробити ось так. Ну ось, як вам хочеться. Хочеться поболі, Космос зробити. можете не накладувати, можете накладувати, як вам завгодно. Ось так, ось так, ось так. Ми зробимо такі коли. Ну і Ще зеленинку. Да. Можна покласти. а ми ось так. Побач. Знов да? таки робимо таку О. Все. повагу до зеленини. До зеленины. Ось так розтягнемо. Глядите, знову все просто. Вельми просто. Душевно, амаль 20 хвилин, все готово. Тому, сябри, ну, будемо, да, як Іван Іванович пропонує частуватися уже після того, як виключаться камери і наша здимочна група до нас долучиться. А вам, як завжди, жадаємо щастя, здоров'я, кохання, згоди, Добробиту, терпіння. добробуту. Так. І цікавтеся національною нашою кухнею. Смачно їсти і до зустрічі. До зустрічі. Ешь, покуль не запяешь.
Прадукти для програми «Єш, пакуль не запяєш» ми набиваємо у крамі Веста, бо Веста завжди побач.